Цей шлях, він буде з кров'ю? Это комплекс белорусский, постимперский, постмосковский. И, конечно, он знищає вот это жадання зміняти щось. Чому ви програли? Демократи так кепсько об'єдновуються. Глядіть, як диктатори зараз об'єдновуються. У білорусів є час на політику малих кроків? Я хочу убачити суди над тими людьми, що сьогодні знищають Білорусь. Олександр Міленкевич. Я громадський діяч, політик, викладовця на університеті Білорус. З Білорусі ми з жінкою виїхали на початку кастричника 21 года. Я был у Беларусі, меў надзею, што ўсё ж таки змагу штосьці рабіць і там, а потым мае былыя студэнты мяне папярэдзілі, што лепш ад'ехаць. Мені здається, зараз найкращий час для прямих запитань та відвертих відповідей. Час для діалогу, який виключає подвійні інтерпретації. Чи готові ви до зустрічі із тим, ким ви є насправді? Олександр Міленкевич, вітаю вас. Єдиний кандидат від об'єднаної білоруської опозиції на виборах президента в Білорусі 2006 року. Математик, етнограф і, як мені написав наш гостьовий редактор, один із самих впізнаваних та авторитетних білоруських політиків. Все правильно? Ну, про себе не ёмко казаць, што вось ты такія прыгожыя, такія ўсім прыемны. Да большага, правда, я яшчэ фізік. Ага, я кандыдат фізмат навук, я дацэнт універсітэтаў розных. І гэта моя асноўная спецыяльнасць, у якой я ўжо не працую з 2000 года, бо нібыта папал у палітыку. Нібито. Ми от про ось цей шлях, про нібито потрапили в політику, також сьогодні поговоримо, але розпочнемо зі стереотипів. Стереотипи. Білорусь – країна тракторів та колгоспів. Ви вірите в те, що білоруси зможуть стати демократичною спільнотою? Ну, про трактары і калгасы часткова правда, бо мы рабілі ў Савецкім Саюзе адныя з лепшых трактароў. Сёння яны ўжо мала прадаюцца кепска. Акрамя таго, ну, што казаць, што нам лёгка ці цяжка пайсці ў дэмакратыю, я думаю, што легчэй, чым многім. Таму што асабліва пасля падзеяў апошнія дзесяцігоддзі беларусы сапраўды адчулі сябе нацыяй, народам. Гэта вельмі важна, адчулі адказнасць за свой лёс. Гэтага не было на пачатку нашай дэмакратыі. Яны былі больш савецкія, сёння менш. І акрамя таго, у беларусаў ёсць вялікія шансы. Просто Беларусь – гэта краіна великих магчымасцяў, патэнцыяла. Можна про це пазней паговорити. Другий стереотип. Білорусі не існує. Вона повністю асимільована Росією. Білорусі знають, що таке незалежність? Беларусы ўсё больш цэняць незалежнасць. А вони вміють під час незалежності жити і цінувати її? Час пакажа. Ведаеце, я лічу, што мы па ўсіх параметрах гатовы, але калі мы размаўляем па-беларуску і па-украінску, то нам сёння яшчэ не хапае такой самасвядомасці і ідэнтычнасці, якая ёсць у украінцаў. Але давайте успомнім, што яшчэ не так даўно у украінцаў таксама шырокай ідэнтычнасці не было. І мы праходзім гэты шлях, і много працы робіць грамадзянская супольнасць. Таму шанец у нас ёсць, таму што беларусы ўсё ж такі адчуваюць сябе еўрапейцамі. Пра гэта можна асобна паговорыць таксама. Цей шлях, він буде з кров'ю? Натуральна, што большасць беларусаў, як кожны нармальны народ, не хочуць крыві, але, магчыма, кроў прольецца. Гэта будзе больш залежаць не ад саміх беларусаў, якія хочуць дэмакратыі, жыць у свабодзе, быць еўрапейцамі. Это хутчэй залежыць ад крывавай улады. Чый Крым? Ну, для мяне адназначна з самага пачатку Крым, канешне, украінскі быў, будзе. І тут пытанняў не можа быць. Ким ви є зараз? Чим ви зараз займаєтесь? От ви кажете про те, що ви з фізика перейшли в політику. Ким зараз ви є? Я себе адчуваю больш грамадскім дзеячом, чаму не палітыкам. Так мяне ўспрымаюць большасць людзей. Вот на выборы чалавек хадзіў, быў адзіным кандыдатам нават. Удалося апазіцыі аб'яднацца тады. Але я грамадскі чалавек, я прыйшоў з грамадзянскай супольнасці, я выйграў кангрэс, на якім было 1000 дэмакратычна абраных дэлегатаў і стаў кандыдатам у прэзідэнты. Это нібы палітыка, а на самой справе я быў беспартыйны ў той момант.
Вось. І таму я зараз все ж таки адчуваю себе больш грамадскім дзеячом. Краязнаўства мне вельмі блізкае, хаця зараз мне цяжка ім займацца, проста часу не хапае, я ў архівы не магу трапіць. Краєзнавство – це зараз як хобі, тому що, відверто кажучи, для мене математичні науки і фізика тим більше – це те, чого я не розумію. Я гуманітарій. Ви і фізик-математик, і гуманітарій, етнограф, ви дістаєте архіви, ви показуєте білорусам, які вони є насправді, ви дістаєте якісь народні пісні, ви розповідаєте про культуру. Це хобі ваше чи це якесь покликання також? Ведаеце, хобі так, ангельскае паходжанне гэтага слову, не зусім хобі. Гэта такая вялікая справа, якая паглынала многія час у мяне многа-многа сілаў, і я быў захоплены гэтым. Таму што, ведаеце, калі нацыя або канкрэтны чалавек раптам адкрывае, што тое, што яму казалі ў школе, што ты савецкі чалавек, і тебе расказвалі, як і украінцам таксама, пра расійскую гісторыю, імперскую гісторыю, а ты адкрываеш сваіх герояў, сваіх каралёў, свае вялікія падзеі, адчуваеш гераічную, трагічную гісторыю, і ты адчуваеш, што ты, не горшы за іншых, ты такі ж, як іншы. Я калісьці бацьку пытаўся. Ён да вайны працаваў у Варшаве настаўнікам, мама таксама. А потым у Гродні ўжо ён быў дырэктарам ліцэя. Я пытаюся бацьку, слухай, как так? У Расіі такая гісторыя, вот мы яе вучым. А у палякаў такія героі і столькі всяго. А ён кажа, пачакай, вот будзеш ведаць і нашу гісторыю, яна не горшая. І вот это пачуццё асалоды вялікай. Вас, виходить, десь ваш батько підштовхнув до того, щоб ви дізнавалися, хто ви є? Я ведаю пра сваіх продкаў да 7-го калена. Сам многа знайшоў у архівах, дапамагалі гісторыкі, блізкія мне з Гарадзеншчыны. І я ведаю гэтую гісторыю, для мяне, для майго станаўлення як асобы, это адыграла велізарную ролю, таму што мае продкі, бацька і дзед майго дзеда, яны былі паўстанцамі Каліноўскага. Для беларусаў гэта многа значыць. Былі рэпрэсаваныя. Для нас, українців, зараз полк Калиновського теж багато що значить. Абсолютно. І для нас таксама, тых, хто адкрывае гэтую гісторыю, гэта важна. І калі я пра гэта даведаўся, спачатку бацькі баяліся пра гэта казаць. Таму што гэта был Савецкі Саюз, а паўстанне нібы супраць рускіх. Хаця і супраць рускіх, таксама супраць іх палітыкі. А потым яшчэ бацька быў географам, Варшаўскі універсітэт скончыў, а географ – это які гісторык. Много краязнаўства, і он много ведаў пра Гродно, калекцыі былі цудоўныя ў іх, паштовак, гравюр, кніжак. Я з сям'і гэта. А потым была ў час перабудовы ў Гродні, як у некаторых гарадах Беларусі, такія арганізацыі адраджэнскія, іх назвалі нефармальныя аб'яднанні, і ў нас была паходня. Паходня, кіраваў ёй мой старэйшы сябра і настаўнік у гісторыі Міхась Ткачоў, які адзін са стваральнікаў Беларускага народнага фронта, прафесар з Гродна, археолог. І ён таксама велізарны ўплыў зрабіў. А потым сама Света. Що чи хто має підштовхнути білорусів для того, щоб вони більше цікавились тим, ким вони є насправді? Щоб це не було покоління молоді, яке, я знаю, що я білорус, але що це таке? Я до кінця не розумію. От хто має підштовхнути білорусів для того, щоб вони вивчили свою історію і почали нею пишатися? Я можу сказати з досвіду нашого покоління. Коли Гарбачоўская адліга пачалася, я лічу Гарбачова вялікім чалавекам, які свет змяніў. А ви вважаєте, якби складалися інакше обставини, він би змінив світ? Ведаеце, просто бывае з'яўляецца асоба, якая робіць штосьці, што змяняе свет і не толькі ў недэмакратычных краінах. А ви не вважаєте, що це вийшло, перепрошую, випадково наполовину? Ні. Жонка вялікі ўплыў мела, это правда, але гэта простая рэч. Зрабіць сістэму, якой ты кіруеш, з чалавечым тварам. Чаму не добрая ідэя? Добрая ідэя. І пачалі з простай рэчы – свабода слова. І свабода слова дала столькі, вызваліла такую энергетыку каласальную, можна было гаварыць все, што хочаш. Я на тэлебачанні 10 гадоў, я фізік, вёў перадачу пра гісторыю Гарадзеншчыны,
показывал там старые поштовки, про якія казал, з сям'і, показывал розныя кніжкі і так далее, і рассказывал правду, все, что хотел. У Гародні мяне до сённяшняга дня лічаць гісторыкам. Это было 10 гадоў, с 85-го года по 95 год. І я праз гэтае тэлебачанне, у якім вёл сваю аўтарскую передачу про гісторыю, я прыйшоў у палітыку. Мяне заўважылі, мяне захацелі ў палітыцы. І таму я памятаю эту асалоду не толькі маю, а вот это вот людзей, якія адкрывалі гэтую гісторыю, і у іх крылы вырасталі і ўжо не знікалі. Хто має зараз молоді відкрити цю історію? То я говорю про молодь, яка виїхала до Європи, коли їй було там по 18-17 років. Про молодь, про покоління, які народилися вже у Європі, але батьки їм кажуть, що вони білоруси. Хто їм має показати цю історію? Це має бути щось сучасне, якісь ютуби, блогери, чи це має бути телепередача? Що це має бути, щоб люди зацікавились і почали цінувати? Я думаю, що цікавість до свого роду, до гісторії своєї країни, патріотизм добрий, ідзе ад ведання гісторыі. Вот, калі ты не ведаеш гісторыю, а потым адкрываеш, гэта такі момант пераломны звычайна. І мы праз гэта прайшлі многія. І я думаю, што хто можа это зрабіць? Канешне, інтэрнэт. На то сёння ёсць. У інтэрнэце мноства ёсць цікавых на Ютубе, асабліва такіх матэрыялаў. Можа зрабіць сям'я. Можа зрабіць царква, калі ў царкве знойдзецца святар, які гаворыць па-беларуску. Аби не московська, так? Я больш кажу, у нашым выпадку гэта хутчэй каталіцкая царква, якая ў большасці рэгіёнаў гаворыць па-беларуску. Прынцыпова ідзе так у школах недзельных вучыць па-беларуску. Это можа быць выпадковы чалавек, якога сустрэнеш, якое абудзіць у цябе гэтае пачуццё. Цікавасць узнікае не таму, што хтосьці сказаў, вот пайдзі зрабі, а цікавасць таму, што людзі павінны самі для сябе адкрыць тое, што робіць іх людзьмі. Таму што вот гэты комплекс беларускі, постімперскі, постмаскоўскі, канешне, ён знішчае вот гэтае жаданне змяняць штосьці. Нам трэба камусьці падпарадкавацца. От про це також будемо говорити і в світлі цієї політики. Зараз давайте повернемося до того, як ви з фізика, математика стали політиком. Вас справді висунули кандидатом тоді на конгресі білоруської опозиції. Ну, на мою думку, ледь не випадково, тому що був інший кандидат, але обрали таки вас. Якби це сталося зараз, які б помилки ви б врахували і чи ви відмовилися б тоді від того, щоб бути лідером? Ніколі б не адмовіўся, таму што гэта быў вялікая падзея не толькі для мяне, а вялікай каманды па ўсёй Беларусі. Мы мелі самую вялікую структуру нашых штабоў. А як гэта адбылося? Вот украінцы это павінны ведаць. Ва ўкраіне можна казаць, там дэмакратыя недасканалая, ёсць праблемы, трэба рабіць ёй ідэальнай, хорошай. А у нас дэмакратыя была 3 гады, а потым Лукашенко. І у нашай сістэме, дзе няма у прынцыпе выбараў, ніхто не лічыць галасы, проста прынцыпова. У нашай сістэме месца для партый – гэта клубы палітычныя. Я іх не папракаю, проста няма спаборніцтваў, няма партый, няма канкурэнцыі асобаў, праграм, арганізацый. І у нас самую галоўную ролю адыгрываюць НЖО. Это не урадовые организации. Так. На Украине так само. Я думаю, что Украина скажет, что Майданы, напевно, же больше организовали не громадские организации, чем партии. Правда ж? Вийшли люди, і ми з Майдана, з Революції Гідності, коли на першу ніч під ранок з'явилися політики, з'явився Кличко, з'явився Яценюк, ми почали їх виганяти. Так і було. Я їх не поправкаю вже знову ж. Але громадянська супольність от у таких переходних періодах від імперії, від тоталітаризму до демократії адыгрываюць велізарную роль. І у нас так само вони адыгрывалі. І я був вилученцем громадських організацій, регіональних, які вельми тесно поміж собою супрацоўнічалі. Я узначаліваў такую асацыяцыю падтрымкі грамадзянскіх арганізацый, якая налічвала 72 арганізацыі у 72 гарадах, большасць раёнаў краіны. І мы просто займаліся актывізацыяй, актывізмам. Мы займаліся пошукам ненармальных так званых людзей, якім не ўсё роўна. І гэта была супольнасць велізарная, она выйграла Кангрэс дэмакратычных сілаў, а я быў лідарам.
гэтай часткі. То есть я грамадзянскі чалавек у палітыцы. Добре, ви б, якби знову вам таке запропонували, от враховуючи досвід, ви б не відмовились. Які помилки ви б виправили? Основна помилка білоруської опозиції і яка основна ваша помилка? Чому ви програли? Основное – это ва ўсіх краінах пераходного перыяду. Это тое, што не умеюць аб'ядноўвацца. Тут мяне папрыкнуць нельга. Я быў лідарам якраз самага паспяховага аб'яднання. Не толькі моя заслуга. Велізарная колькасць партнёраў гэта рабіла па ўсёй краіне, па ўсіх рэгіёнах. Вось. Я думаю, што я не змог, і не знаю, як бы сёння я мог іначай зрабіць, захаваць гэтае адзінства надоўга. Адзінства знікала і знікала. Некаторыя лідары казалі, я 2 гады прабыў кіраўніком, лідарам аб'яднанай апазіцыі, а потым прыйшлі лідары самых галоўных партый і сказалі, Александр, ну мы ж таксама лідары. Давайте цяпер ратацыю зробім, вот па чарзе будзем кіраваць. І гэта разваліла аб'яднанне, і я не змог уратаваць яго. Не ведаю, ці гэта моя віна, ці это многіх віна. Дэмакраты так кепска аб'ядноўваюцца. Глядзіце, як дыктатары зараз аб'ядноўваюцца, асабліва ў вайне з Украінай это відаць. Яны ўсе адзін другога могуць ненавідзець, але разам робяць сваю справу дыктатарскую. А дэмакраты горш значна. Тоді демократична ваша коаліція, демократичне об'єднання, воно справді почало між собою сваритися зсередини. Ви зараз проводите певні паралелі з сьогоднішньою демократичною опозицією Білорусі? З урядом Світлани Тихановської. Ви знаходите якісь паралелі чи ні? Першае, што хочу сказаць, я шчыра падтрымліваю Світлану Тихановскую. Чаму? Таму што упершыню у беларусаў з'явіўся лідар, які выйграў выбары. Не палічылі галасы, але ніхто не сумняваецца, усе ведаюць, што яна выйграла выбары. Магчыма, это было 70%, можа 75%. Яна просто абыграла ад пліты домахазяйкі, за што яе папракуюць увесь час. Яна прыйшла ў палітыку і выйграла. Ну, в неї не було вибору, скажімо так. Выбар быў бы дома застацца, але яна пайшла перш за ўсё бараніць ту справу, якую рабіў муж. Вона хотіла йти? Чи їй допомогли піти? Цяжка сказаць. Яна адчувала адказнасць. Яна адказны чалавек і застаецца адказным. Больш таго, яна справілася з гэтай роллю. І калі мы кажам, што вот, давайте мы зараз калектыўную Світлану Тихановскую зробім. Я папярэджваю ўсіх, што тады Захад скажа, а з такім з многалікім Янусам мы не будзем разбаўляць. Размаўляюць заўсёды з лідарам. А ўжо ваша роля гэтага лідара абраць. І я не трэба абіраць. Народ яе абраў, яна прадстаўнік народа, а не пэўных арганізацый. Калі хто ведае, як можна зрабіць лепш, парайце, увайдзіце з дапамогай, але не знішчайце. Вот знішчэнне лідараў – гэта не толькі беларуская хвароба. Власне, про ось ставлення Європи, коли Лукашенко став таки президентом, приїжджали представники Ради Європи, приїжджав до Білорусі Ван дер Ліден, який не зустрівся з Казуліним, а зустрівся якраз з дружиною Казуліна. І це була, знаєте, певна така поступка перед диктатором. Він тоді зламався. Ну, якщо говорити щиро, Європа тоді діяла десь приблизно так само, як вона діяла на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Ви тут проводите певні паралелі? Навіть на початку війни, коли Росія напала на Україну в 2014 році, ми бачили, як реагувала Європа. Не дуже жваво. Вона не дуже хотіла взагалі якоїсь реакції, вона не хотіла зайвих проблем. І от 2006 рік Білорусь. Є якісь паралелі? Схожість є в чомусь? Ёсць. И, конечно, и розница великая есть. Я хочу сказать, что давайте про Украину спочатку скажу, а потом про Беларусь. Я меў магчымасць 10 гадоў пасля таго, як стал адзіным кандыдатам, ездзіць на такія сустрэчы без гальштукаў усіх лідараў Европы па падрыхтоўцы чарговага самміта ў Брюсселі. Я сидел на гэтых паседжаннях без гальштукаў, дзе прэса была толькі на пачатку і фота зрабіла, потым не. Я чуў, якімі аргументамі яны аперуюць, як яны разважаюць пра лёс Еўропы, пра лёс сваіх краінаў і так далей. Я хочу сказаць шчыра, што Еўропа несе вялікую адказнасць, не толькі украінскія палітыкі, нават не столькі украінскія палітыкі таго часу, за тое, што не было адпаведнай рэакцыі на Крым,
на ўсходнюю Украіну, таму што ўсе баялись вайны. І сёння тое самае працягваецца, можа, уже не ў той ступені, бо ёсць навука тая. І тады і казалі лідарам Украіны, якія таксама прысутнічалі на гэтых паседжаннях таких закрытых. Ім казалі, толькі вы не стреляйце, толькі вы нет. Мы дапаможам, мы зробім. Я чул гэтае слово, не буду прозвішча называць, не маю права такого на гэты момант. Але так было. І таму украінскія палітыкі, якія таго часу не стрелялі ў Крыме, а я лічу, што варта было абараняцца. Но эту памылку трэба падзяліць разам з Еўропаю аб'яднанаю. Яна і зараз баіцца ад ядзернай вайны. А што, мы з вами не баімся? Таксама баімся. Вось. А што тычыцца Беларусі, я, калі меў магчымасць быць пастаянна ў Брюсселі і прадстаўляць дэмакратычную Беларусь, меня назвалі прэзідэнт дэмакратычнай Беларусі. Ну, значит, 25%, 30%. Вось. І я, калі прадстаўляў, то я заўсёды Еўропе казаў, што эканамічныя санкцыі не, персональні санкції так. Многим не подобалося. Власне, так, от я про це хотіла запитати. Чому? Ви і в інтерв'ю своїх інтерв'ю після того, як відбулися вибори, ви казали про те, що Європа діє надто м'яко. Так не можна діяти з диктатором, тому що Лукашенко – це диктатор, і він просто зілє Білорусь перед Росією. Ви про це говорили. Ви піддавалися критиці своїх колег, так само по опозиції, за те, що писали листа до Лукашенка, де ви назвали його вельмишановний Олександр Григорович. І ви виступали проти санкцій. Чому? Якщо ви кажете, що треба вести боротьбу з диктатором, ви намагаєтеся все рівно якось його захистити, знайти якийсь європейський підхід. Давайте разделим Лукашенко і Беларусь. Большасць у Беларусі – гэта не Лукашенко. І вот у гэтым выпадку, калі я прыязджаў туды і казаў, якія мае адносіны да санкцый, якія мае адносіны да дыялогу з Беларуссю, я не думал про Лукашенко і ніколі не збіраўся яго бараніць. Просто я адчуваў, можа вастрэй, чым многія, небяспеку паглынання Беларусі праз Расію. Тады яна не была такая моцная, і залежнасць не была такая, як сёння. Але ўжо тады нам было відавочна, што мы яшчэ далёкі-далёкі ад Еўропы, тым больш ад НАТО. Ніхто нас не абароніць, а мы ўсё больш туды ссоўваемся, Лукашенко атрымлівае адтуль падтрымку эканамічную, і за кошт этого не утрымліваецца. І я казаў, што рабіце дыялог, але не для Лукашэнкі, хаця Лукашенко таксама ў гэтым быў задзейнічаны. Але лист ви написали йому. Я написал ему, тому што у атачэнні Лукашэнкі былі людзі на чале з Макеем, які памёр, і я думаю, што гэта была не смерць і не самагубства, не смерць натуральная, але гэта іншая тэма. І я хочу сказаць, краіны такія, як Беларусь, да і Украіна, і многія іншыя, пасля таталітарных рэжымаў, аўтарытарных, яны толькі тады паспяхова праходзяць шлях, калі ёсць падзел у номенклатуры. Прыкладаў вельмі многа. У літоўцаў першы прэзідэнт былы камуніст, у палякаў таксама раскалолася номенклатура і села за круглы стол. Калі не раскалываецца номенклатура, то атрымліваецца тое, што ў нас атрымалася. Вот зараз у нас атрымалася то, што Беларусь проста хуткім крокам ідзе ў Расію, дзеля таго, каб самазахавацца Лукашэнцы. І дыялог, які я прапанаваў, гэта быў дыялог «Не закрывайце Беларусь, калі вы закрываеце Лукашэнку санкцыямі. Адкрыйце для дэмакратычнай супольнасці», таму што нас таксама закрывалі ў такі момант. І вот гэта вельмі сур'ёзная рэч. З аднаго боку дамагчыся падзелу номенклатуры, з другога боку дэмакратычная супольнасць павінна мець вашу падтрымку, магчымасць кантакта і так далей. Простыя людзі павінны ездзіць у Еўропу, бо таксама мяняюць сваю свядомасць. Ви десь звинувачуєте Європу в тому, що вони підштовхнули Лукашенка в обійми до Росії? Я скажу, што гэта выцякае больш з майго адносіну да санкцый. Вот сёння я не магу сказаць Еўропе, ведаеце, вот моя думка такая, што не трэба санкцый. Тое, што я тады гаварыў, зараз немагчыма сказаць. Калі столькі людзей у турмах, калі такія пакуты, калі іх там б'юць, калі там тартуры, калі там іх у невыносных умовах без лекаў трымаюць, ну як я магу сказаць, санкцыі не ўводзьце? Ну гэта ж амаральна будзе. Але я разумею, толькі адно, это, можа, самае важнае. Ніколі у Беларусі санкцыі не вызвалялі палітвязняў. Што ж вызваляла? Некалькі разоў Лукашенко ўсіх вызваляў. Пачатак дыялогу. Пачатак дыялогу. Це шантаж Лукашенкі ставілі умову.
вызвалі палітвязняў, толькі тады сядзем, будзем размаўляць. І дыялог патрэбен быў таксама для вызвалення вязняў. Калі якія-то медыа пішуць сёння, што санкцыі вызвалілі палітвязняў, нас 3 разы выпускалі, просто не чытайце гэтыя медыа. Бо я был унутры працэса, я ведаю, я рыхтаваў візіт Хавьера Саланы ў Беларусь да Лукашэнкі. І мне таксама былі сумневы. Ну вот ці варта яму прыехаць і прыціскаць руку дыктатару, ну это ж яўны дыктатар. Але гэта рабілася ў маім разуменні і ў разуменні многіх людзей дзеля таго, каб узмацніць беларускую незалежнасць, даць шанс на Еўропу. Мы казалі, мы не можам у Еўропу прыйсці, больш Еўропы ў Беларусь. А санкцыі ізалююць. Што сёння атрымліваецца? Мы бачым, што сёння санкцыі ці вызваляюць палітвязняў? Не. Ці яны незалежнасць падрываюць беларускую? Так. І мы ідзем вельмі небяспечным шляхам. І я не знаю спосабаў, таму што дыялог сёння ўжо немагчымы, той, што вызвалял калісьці палітвязняў. Я якраз хочу про майбутнє трішки з вами поговорити, тому що, знову ж таки, це, здається, інтерв'ю 2007 чи 2006 того ж року ви давали інтерв'ю, і ви казали про те, що Білорусь чекає асиміляція Росією. Ви казали, що, так, це був вже 2007 рік, ви казали про те, що Білорусь чекає економічний крах, і ви казали, що площа знову повториться, після площі 2006-го повториться ще раз площа, але вона буде з кров'ю. Ви тоді це передбачили. Чи передбачали ви тоді війну? Вайну з Україною, щиро скажу, як абсолютная большасць людей, такую паўнамасштабную, як адбылася, я не представлял себе. Видите, это тому, что мы оперуем нормальной людской логикой, а диктаторы зусім іншым. Самазахаванне для іх самое важное. Таму я не верю, што можа быць такая вайна, нават калі там учэнні былі на Беларусь. Я памыляўся. І ведаеце, што ёсць сілы зла, абсалютны прадстаўнік яго, Пуцін, якія толькі трэба знішчыць. Няма магчымасці з імі весці перамовы, няма магчымы іх угаворваць, яны падмануць, яны не будуць шчырымі, таму што ў іх сама мэта. Гэта захаваць імперыю, гэта захаваць сваю ўладу. Таму трэба знішчыць. І вялікі шанец для нас тое, што украінцы так мужна, самаахвярна змагаюцца за сваю свабоду і за нашу свабоду, і за свабоду цывілізаванага свету. Таму украінцы сёння не проста героі, яны тыя людзі, якія вырашаюць лёс свету, трэба зло перамагчы. І вот эти ўсе прыпыненні падтрымкі Украіны – гэта вялікая беда і для нас, беларусаў. Я разумею, чаму это адбываецца, і украінцы ведаюць, што не так проста. Але толькі перамога, поўная перамога. Калісьці з Гітлерам так был, а для мяне Пуцін – гэта Гітлер 21-го стагоддзя. І з Гітлерам таксама вырашылі, што мусіць ён згінуць разам са сваім нацизмом. Зараз ми бачимо набагато більше диктаторів у світі, аніж один Путін. Ми бачимо терористів Хамасу, ми бачимо Лукашенка, ми бачимо Путіна, ми бачимо прем'єра Фіцо, прем'єра Орбана. Ми бачимо, що справді вісь зла, вона так чи інакше об'єднується. І вона справді, ви тут праві, вона об'єднується набагато легше, ніж об'єднуються демократи. Що далі? Яке ви бачите вирішення? На щастя диктаторів 10 гадоў, 20 гадоў, тым больш 30 гадоў, было значна больш. Пра іх менш гаварылі, таму што это былі закрытыя краіны. Вядома, там льецца кроў, там людзі па турмах сядзяць, там робяцца страшныя рэчы, але пра іх менш пісалася. А зараз вайна ўсё выявіла. І нават пра імперскасць Кітая, хаця яна відавочная даўно, менш гаварылася, вот дзякуючы таму што украінцы раскрылі вот гэты свет дыктатарам. І гэта вельмі пазітыўна, таму што на Захадзе пачынаюць разумець, што все ж такі дыпламатычнымі, як яны прызвычаіліся метадамі, з гэтай групай цяжка вырашыць сур'ёзныя пытанні. Яны проста падмануць, адыдуць, аб'яднаюцца і удараць яшчэ раз. Яны разумеюць гэтыя дыктатары. Гэта банальна, але это так. Толькі сілу. Але Лукашенко, він... Ну, скажімо так, він хитрий і підлий диктатор. Коли ми говоримо про Лукашенко і Путіна, коли ми говоримо про Білорусь Лукашенківську, я завжди задаю своїм гостям питання. А чи не вважаєте ви, що
Лукашенко є прототипом Путіна, що Путін вчився у Лукашенка, тому що Лукашенко перший почав закривати країну. Лукашенко перший почав масові захоплення людей. Ну, тому що посадити людину ні за що – це захоплення людини, правда? Це несправедливий суд. От, можливо, Путін в нього вчився, і Лукашенко є хитрим диктатором. Чи ви бачите можливість того, що Лукашенко в майбутньому зможе все ж таки для себе щось виторгувати? По-перше, я не лічу, що Лукашенка треба називати колхозничком, який прорвався до влади, ён нічого не вміє. Ён мае природний талент. Я бачив гэты талент у час яго кампаніі, памятаю, як ён прыязджаў у Гародню і на сустрэчы з людзьмі. Я прыходзіў, я тады быў віцэ-мэрам у Гродні і павінен быў быць на сустрэчах. І людзі плакалі. Жанчыны амаль усе плакалі ад таго, што ён абяцаў. Ён мае вот гэты талент папуліста. Це Кім Чен Ін, коли він тільки десь з'являється і починається істерика. Так. Так. І все вірили, що от Месія, він зараз нас поведе до світлої будучині, що, правда, у Совєтський Союз, але, як він казав, буде ліпший Совєтський Союз, чим був. Тому Лукашенко непростий чоловік, таленавіты ўжо казаў. І яшчэ скажу, што Лукашенко паспяховы палітык. Ён зло. Гэта відавочна. І ён удзельнічаў гэтым, неспроста ў гэтай асі зла. Але ён таленавіты, таму што ён дамогся так многага за 30 гадоў. Тое, што хацеў зрабіць, это ў палітыцы самае галоўнае. Не дай Божа такіх палітыкаў у нашай гісторыі далей. Але так было. Лукашенко сёння слабы, тому что ён гуляў эту гульню, мы ж памятаем, что то немножко погуляется с Западом, то немножко с Россией, Россию полохая Западом, Запад полохая Россией. Ему удавалось с России здымаць, великие гроши. Это и кредиты, это и Нафтогаз задарма памаль. Тому вот, гэта ў яго атрымлівалася. Прайшоў гэты час. Вот зараз, я уже казал, дыялог з Лукашенком распачаць і прыйсці размовы. Я не ведаю, хто сёння з палітыкаў заходніх так лёгка прыйдзе і пачне з ім гаварыць. Ён перайшоў некалькі разоў чырвоную лінію. І таму ён падае ў Расію без парашута. Нам гэта баліць, таму што мы не хочам страціць, мы ўсё роўна заберем эту Беларусь, нашу каханую, але мы не хочам яе страціць, потом будзе цяжэй выбірацца. Я заўсёды кажу, можна за одну ноч страціць незалежнасць, таму яе трэба бараніць усімі намаганнямі, а дэмакратыя, як законы фізікі, ўсё роўна прыйдзе, таму што закон прыроды – дэмакратыя. Про майбутнє от хочеться, власне, поговорити, коли прийде час, ось це вікно можливості, коли треба буде зайти в Білорусь, звільняти, вичищати Білорусь і будувати її нову, але на тому, що у вас вкрали – культуру, мову, музику. Одна із основних задач опозиції – це звільнити білорусів від страху перед владою. Це ваші слова. У вас, як ви вважаєте, вийде це ось у нових політиків, у нової демократії, у Офісу Світлани Тихановської, в яку ви вірите, вийде звільнити білорусів від страху перед владою? Ведаеце, гэты страх фарміраваўся вельмі доўга, яшчэ з савецкіх часоў, падпарадкавання ўладзе. Трэба падпарадкавацца, каб выжыць. У калгасе не трэба казаць кепскія словы старшыні калгаса, бо ён пакарае цябе. Это ўсё было. Беларусы даказалі, што яны ад страха ўлады вызваліліся 3 гады назад у 2020 годзе. Большасць беларусаў знішчыла гэты страх. На тых выбарах, што я ўдзельнічаў таксама, вот эти 20-25% пратэставалі адкрыта і пацярпелі. І гэта таксама была перамога страха. Але все ж таки цяжка будзе не таму, што зараз нагналі такі страх. Гэты страх пройдзе ў адзін дзень. Лукашенко зыходзіць. І ні адзін наступнік яго, які прыйдзе замест яго да ўлады, хутчэй за ўсё на першым этапе это можа быць не дэмакрат. Хаця хацелася б. Усё роўна гэты страх знікне. Вот уявіце сябе, калі 53 год не стала Сталіна. Вот не стало просто. Мне бацькі распавядалі, як страх знік амаль цалкам, а пасля хрушчёўскага даклада яшчэ больш. І таму гэты страх ужо не такі глыбінны, як раней, безнадзейны. Это страх часовы. Таму не будзе з ім такіх вялікіх праблем. Есть іншая праблема. Хочу об этом абавязкова не забыць сказаць. Я увесь час кажу, не думайте, что як не будзе Лукашэнкі, наступіць дабрабыт, Еўропа, і вот мы будем шчаслівыя і перашчаслівыя. Калі мы не здабудзем ідэнтычнасці, так як гэта зрабілі ў апошнія
полтора-два десятигоддзі, вы лепш ведаеце. Украінцы, мы можам прайграць другі раз Беларусь. Мы не зразумеем, что это родима, наша земля, вот наша история, вот наши продки, вот наши могилки. И мы не будем иметь этого почуття, яке ратуе зараз украинцев. Я лечу, что не зброя американцев вырашае лёс, яна важная. Але вот этот дух украинский, який просто неверагодны, ён же дзякуючы тому, что вот есть эта идентичная самосвідомість гістаричная. Правда ж так? Мої діти знають, як робити коктейль Молотова. Це правда. Тоді працювали всі. Але, пане Олександре, 2006 рік протести, 2020 рік протести, площа з побиттям, з кров'ю, страшні кадри. Опозиція не змогла очолити ці протести, не знайшлося людини. Для того, щоб в майбутньому очистити країну після Лукашенка, знову буде площа. І треба буде лідер. Є готовий лідер від опозиції, який зможе на себе взяти відповідальність? Я не прихильник шукати лідеру, якого будемо зараз тренувати, а потім він вибіжить з шаблею і переможе. Лідери народжаються випадково, буває. От глядіть, як Валенса... Два рази не народився випадково. А ведаєте, що? Я був лідером демократичної частки. Тихановская, як уже казали, лідер той частки, яка голосувала за її, за то, каб годна жыць. Это рэвалюцыя годнасці, як і ў ўсіх месцах Еўропы. І таму такія лідары з'яўляюцца без трэнінгаў. Галоўнае – это цеста лепіць проста. Цеста – гэта грамадзянская супольнасць, грамадзянская актыўнасць, асвета, адукацыя. І з гэтага вырасце. Я вам толькі скажу, што вот у Гародні мы выйгрывалі выбары ў 90-м годзе. Савецкі Саюз яшчэ быў. Это былі дэмакратычныя выбары мясцовыя. Абралі мэра, дэмакратычныя абраны дэпутаты. Іх была палова ў гарадской радзе. І мне віцэ-мэра таксама абіралі. Было самакіраванне ў нас яшчэ ў Савецкім Саюзе, дзякуючы Гарбачову. І мы выйгрывалі выбары тады. Што ж тады беларусы той эпохі ведалі такое, што сёння ўжо большасць ведае, дзякуючы інтэрнэту, паездкам і так далей. Іншая Беларусь сёння, ёй будзе значна легчэй. Яна разумее, што такое каштоўнасці, за што трэба змагацца. Мы тады ішлі на выбары, мы былі зусім непадрыхтаваны і выйгравалі гэтыя выбары. Ви вважаєте, ви зараз будете готові? Тому що ми не вперше я зі своїми гостями піднімаю питання про те, що зараз свобода Білорусі залежить від перемоги України. Ось тоді у вас з'явиться вікно можливостей. Я цалкам перакананы, што гэта так. Мы сваімі сіламі на гэтым кароткім этапе нашага жыцця краіны мы не можам перамагчы і тыя, што ўнутры, таму што татальны страх, акупацыя Беларусі, палітыка ўнутранага тэрору і так далей. Тыя, што выехалі, зразумела, ўжо ў сілу таго, што яны тут, хаця яны многа робяць добрага, не могуць там вырашыць лёс. Украіна вырашае наш лёс у многім, і, канешне, змена у России, дзякуючы перамозе украінцаў. А я не сомневаюсь, что вы выиграете, вы не можете проиграть. Украинец ніколі не погодится вяртаться ў Советский Союз. Но ніхто, ні рускамоўны, ні украінскамоўны. Таму, і, конечно, ад вас мы моцна залежым. І гэта не ёсць кепская залежнасць. Мы падтрымліваем, большасць беларусаў падтрымлівае Украіну ў гэтай барацьбе. Таму я, можа бы, вярнуўся вот до гэтага моманту лідарства яшчэ вот на прыкладзе, глядзіце, Валенсы. Просто электрик узначалил экономичный рух «Солидарность». Это был профсоюз, там экономичные лозунги были. И он узначалил натурально, он был таким народным лидером. И гэты человек, на початку все думали, ну як это будет лидер краины, электрик, там без адукации высшей. А вокруг его были профессора. І яны самі сказалі, мы не будзем яго мяняць, мы не будзем яго, таму што ён выконвае ролю сувязі з простымі людзьмі, з пралетарыятам. Зараз уже няма этого пралетарыята. І мы яго будзем падтрымліваць. Потом Валенса казаў, што я прайшоў такія універсітэты побач з гэтымі прафесарамі, што я як толькі дыплома не маю, а я имею хорошую адукацыю. Я веру вот у такія працэсы. Працэсы, калі дазрывае, потым яно фармуецца. Ви бачите Валенсу для Білорусі? Хто це? Я не думаю, што у нас пратэст будзе, як у палякаў, эканамічны. Тады абвал у эканоміцы быў, пратэсты былі эканамічнага характару. У нас пратэст не быў эканамічнага, ніхто ж не казаў, хаця не хапае грошай на зарплаце, але ніхто не казаў павысці нам зарплату ў 2020 годзе. Ми говоримо про майбутнє. А наступная будзе таксама годнасць. Рэвалюцыя годнасці, таму што людзі хочуць самі ўладу абіраць, самі лёс дзяцей вызначаць, і будзе гэта... Па сутнасці, гэта ёсць еўрапейскія, такія базові європейські коштовності. А ви правда бачите бажання білорусів за це боротися?
Ви вірите в те, що коли з'явиться ось це вікно можливостей, люди з Білорусі, які досі сидять в Білорусі і дивляться дивляться Белсат через різні VPN, що вони таки вийдуть на вулицю і їх підтримують інші їхні сусіди? Я зараз хорошее слово скажу про Белсат, такое внутреннее почуття. І я увез, агітував усіх, каб ставили антенны, калі праз антенны сателітарныя Белсат можна было глядзець. Ну і многія, асабліва сярэдняе пакаленне, бізнесмены мясцовыя, там, яны паставілі гэтыя антенны і глядзелі. А зараз можна спакойна праз выдатны інтэрнэт у Беларусі, цудоўны інтэрнэт, там доступ да таннага, хуткага інтэрнэту найлепшы ў рэгіёне. І они тоже таксама глядзяць. І вот калі я 2 гады назад ад'язджаў, то некаторыя з іх прыязджалі до мяне на машине и кажет, что послухай, Александр, глядзім Белсат, потом говорит по-белоруску, а так ранее на такой тросянце говорили, и говорят по-белоруску, и кажут, а Белсат выстартуе на выборах будучай вольнай Беларусі, калі без Лукашэнкі? Я кажу, Белсат не. Як шкада, мы бы все голосовали только за Белсат. Это пераўтварэнне, вот глядзіце, пераўтварэнне тэлебачання, якое не толькі тэлебачанне. Гэта штосьці, што несе праўду і гаворыць яе. І я веру ў гэта, што это будзе такі шанец грамадства іншае. Тобто білоруси, вони готові до трансформації, вони є гнучкі, вони готові будуть вийти, проголосувати за нового лідера, не за людину, яка очолює умовний колгосп, тому що от люди звикли жити в колгоспі, є начальник, проти якого не можна піднімати голос. От вони готові до цієї свободи, вони готові трансформуватися і зсередини, и ззовні? Белорусы не колхозники, это однозначно. Многие переехали в город уже городские жыхары, хотя штосьці захоўваецца, и советскость бывает и так далее. Все ж таки, давайте скажем шчыра, белорусы больш за ўсіх у свеце на 1000 людей мелі шенгенаўскіх віз на працягу дзесяцігоддзя. Тому що хотіли тікати, так. Заслуга літоўцаў, так. Ну гэта ж таксама, они ездзяць, бачаць. Другое, у белорусов велізарная колькасць людзей, у процентах это вельмі великая, мае еўрапейскую адукацыю. Зараз многие за мяжой, большасць у Польшчы, многие вернуліся туды и так далее. Эта адукацыя таксама адыгрывае ролю. Яшчэ одно. Лукашенко хотел зарабляць грошы на айтишниках у Беларусі, там вядома, что супершкола айтишников, и Лукашенко зрабіў вот эти вот светловодный интернет. Позаменял дроты медные, выкинул. И он хотел гроши зараблять, и он не кепские гроши зараблял на гэтых айтишниках белорусских. И я скажу, что интернет – это, вядома, штука, якая адукуе, якая дае магчымасці асветы. И я не кажу, что там усе сидять у палітыцы и гэтым, но для той частки, якая будзе вырашаць, а вырашае меншасць актыўная. Пане Олександре, тут я не можу з вами погодитися цілком, тому що так, інтернет – це надзвичайна річ. Інтернет дає те, чого, наприклад, я раніше для того, щоб щось дізнатися, мусила йти записатися в бібліотеку, от я ще з тих часів. Зараз в інтернеті можна знайти безліч чого хорошого, повчального, але так само і безліч російської пропаганди, яка впливає, яка промиває мізки. Подивіться на адептів пласкої землі, подивіться на адептів рептилоїдів. Тобто, це ж теж треба вміти вибрати, вміти відсіяти. А коли людина сидить обмежена, ізольована, і їй легше повірити в якийсь таро, гадалок, ще щось, аніж розвиватися. На Білорусі зараз десяток каналов, шалёная антиукраинская, антипольская, антидемократичная пропаганда. Хто глядзіць гэтыя каналы? По той информации, что мы маем, она довольно докладная. Глядят эти каналы 30-35% людей, в основном старейшее поколение, как и ранее глядели. И то, не глядячи на такую шаленую пропаганду промосковскую, пропутиновскую, провоенную, белорусы супраць войны во Украине. Супраць того, это же великое достижение. То есть мозги уже не идут у имперскость, а другая справа. Глядите, Лукашенко спробуе перекрывать интернет той демократичный, той цікавый, той проевропейский. И не атрымліваецца, грошей маловато. И тому я скажу, что все ж таки большасць белорусов, нават во Украине, я контачу с многими людьми знаю, яны глядяць той интернет, что трэба. Конечно, не все, вернемся до этого, политизованный интернет. Многие глядят там и эротику, и еще что-нибудь, и фильмы. И, да, слава Богу, что это робить. Краще еротику, аніж вашого Азаренка. Тут, знаєте, я їх підтримую. А знаете, почему Азаренки не любят? Чому? Большинство.
потому что он хам. Вот не в белорусской традиции хамить, особливо публично. У нас хамство не популярно. Вот А якби був не хамом, любили, повірили? Калі б ён быў умнейшы чалавек, ён бы спрабаваў без хамства рабіць, он у 5 разоў уплыву бы больше меў. Тоді б отримував меншу зарплату. Білорусь. Не будем подказывать. Білорусь піде відкритою війною на Україну? Беларусы, просто для іх это быў бы поўны шок. Яны катэгарычна супраць любой вайны, все ж таки кожны трэці загінуў. Але підуть? Якщо буде наказ. Ведаеце, солдаты, офицеры, как мне рассказывают, полова на полову, так расколото. Некоторые кажут, мы присягу прымалі, такие ёсць. Большасць, асабліва тыя, што ў інтэрнэце кажуць, ніколі адмовімся, у турму лепш сядзем. А народ не хоча катэгарычна, каб беларусы пайшлі ва Украіну. Но это вядомая сацыялогія. Адна з прычын, чаму Лукашенко не падпіваў Пуціну і не пасылаў сваіх салдат. Калі б гэтага не было, можа, і паслаў бы за чарговыя крэдыты. Ви жили в Білорусі до 2021 року. Як так вийшло? Дві площі, 20-й рік, кривавий рік, постійні арешти, людей садять просто за те, що у них куртка червоного кольору, а шапка або шарфик білого кольору, і їх садять за це. Ви жили і працювали до 21 року. Як у вас так вийшло? Я сидел в основном у вёсцы дзедоў-прадзедаў. Это Гродзенская пушча, это на мяжы з Літвой. Вось. І я працаваў вот над гэтым праектам. Это онлайн-праект. Вот зараз я ў Варшаве працую онлайн, у меня нават офіса няма. А я з вёскі, дзякуючы этому суперінтэрнэту, рабіў праект. І чаму мяне не пасадзілі ў турму? Ну, таму я і з'ехаў, што маглі пасадзіць. Таму іх хвалі ідуць гэтай пасадак. І зараз, мне здаецца, нават рэпрэсіі яшчэ большыя, чым тады. Можа, не такія крывавыя, але пасадак бесконца многа. І Лукашенко не можа спыніцца, нават атачэнне думала, паб'ем, змоўкне і перастанем. А гэта немагчыма зрабіць. Бо яны гэта робяць, таму што самі больш баяцца, чым людзі. Чаму мяне не кінулі ў турму? Ну, я не ведаю, многіх не кінулі, вот зараз кідаюць. Можа, быў бы, кінулі. Але я не думаю, што это самае галоўнае такое ў маім жыцці, сесці яшчэ раз у турму. Я лічу, што, ведаеце, больш кідалі, канешне, самых актыўных людзей, вот менавіта ў гэтых пратэстах. Я ў іх удзельнічаў, але не так шмат, як маладыя людзі. І гэта не папрок сказаць, што вот іншыя сядзяць, а ты на волі. Наадварот, я лічу, што сёння вельмі важна. Кожны, дзе б ён ні быў, у турме магчымасцяў страшэнна мала, а людзі самаадукацыяй займаюцца. Але тыя, што могуць, просто я лічу, што не трэба ставіць стратэгічную мэту, калі у які дзень мы пераможам і пабудуем дэмакратычную Беларусь. Палітыка малых крокаў. Так зрабілі палякі, калі іх пасадзілі ў турму у часе воєнного становища. Вибачте, у білорусів є час на політику малих кроків? Ну, дивіться, якщо ми візьмемо зараз Білорусь, яка ізольована, яка живе під диктатурою, нема часу. Час выміраем не мы. Вот есть такое разуменне гістарычны час, гістарычныя падзеі. І мы зараз... Ми зараз у ньому живемо, і це треба використати. Зараз ми в цьому живемо. Але, ведаеце, сказаць, напрыклад, беларусам сёння, только шалянец можа, што выходзьце на вуліцы, не глядзячы ні на што. Ну, выходзілі і пратэставалі супраць вайны в Украіне, і взрывалі там дороги чыгуначныя. Все это было. Я хочу сказаць, што трэба берагчы себе, тым, хто там, потому что чым больш збережем, тым больш сілаў будзем мець. А тут, вот тут на захадзе, тыя людзі, што выехалі, большасць з іх хоча вярнуцца, это вядома. У іх ёсць пачуццё вот этой місіі. Трэба адукацыя света, а света адукацыя. Ва ўсе часы і палякі гэтым займаліся і ў 19 стагоддзі, і ў час, вот, калі бальшавікі гублялі сваю ўладу. Многа трэба падрыхтавацца, каб добра зрабіць. Рыхтаваць рэформы трэба. У нас класныя есть групы вакол Ціханаўскай, я іх знаю. А ви вже почали? Ёсць уже вынікі. Там пачалі яны з эканамічнага блоку. А ви впевнені, що ці результати спрацюють в Білорусі, яка буде ще лишатися з певними рештками диктатури? 100% ні одна програма ніколі не реалізовувалася, бо гэта будзе прымаць міністэрства, будуць прымаць і парламент, але калі ёсць напрацоўкі, то значна легчэй. Яка мрія і мета Олександра Мілінкевича як людини? Ви згадували перед нашим записом про своїх двох онучок, які, до речі, спілкуються українською мовою. Яка ваша мета? Ви мрієте їх привести до Білорусі? Моя мета, моя мара, она однозначная. Я столькі сілаў, столькі
пачуць столькі душы ўклаў у тое, каб Беларусь была Беларусью, каб яна была еўрапейскай краінай, вольнай краінай. Я мару пра тое, чтоб дажыць да гэтага. Хачу вельмі дажыць. Я збіраюся жыць доўга, вот, і хачу дажыць да гэтага. А яшчэ адна такая нехарошая мара ў мяне ёсць. Я хачу убачыць суды над тымі людзьмі, што сёння знішчаюць Беларусь. Це чудова мрія. Це чудова мрія, і вона чому? Ну, реальна. это я бы, може виглядати як помста, але для мене не помста. Это справедливость. Павінна перамагчы справедливость, і людзі павінны ведаць, што ніколі болей. І яны павінны на сцэне клясться у тым, што вот іх хтосьці там без попутал, ці яшчэ штосьці, ці яны памыліліся. Я хочу, і это, ведаеце, не таму, што я хочу сатысфакцыю атрымаць. Я хочу, каб беларусы вучыліся, каб яны сабе ўсе дружна сказалі, што мы не хочам так болей жыць, як нам прапанавалі, мы пойдем наперад. Вот Лукашенко не може сказати, якая буде країна потім. Тому весь час ностальгія. Кінець Лукашенка, він який? Природня смерть чи все ж таки суд? Я колись там у одной брошури, яку видав у часи, коли був кандидатом, там я на зворотній сторонці написав, що може і лёс Білорусі був би інший, коли б Лукашенко хоч трохи думав про те, що про його напишуть у підручниках, по яких будуть вчитися його внуки-правнуки. І він дійшов до того, що соромно буде носити прозвище Лукашенки. Може, прийдеться з'їхати з країни, і це він винуватий. Ну, його нема такого історичного мислення. Нема, тому що він впевнений, що його влада вічна, і він коли захоче і перепише будь-який підручник, навіть математику. Це правда, але я скажу одно, що, видите, вот эти люди, ми їх кепсько розуміємо, ми помиляємося у прогнозах, про які ми говорили. І ще й тому, що Лукашенко щиро вірить, що у 20-му году не народ вийшов. А гэта вот правакацыі з захада, які зрабілі з Польшы ў асноўным. Дзякуючы Белсату, дзякуючы нехта і другім, зрабілі вот гэтыя сцэнары, людзі рэалізавалі за грошы і так далей, і яму здрадзілі. Вот ён так аперіруе гэтым. А яму здрадзілі, значит, з астатняй часткай ён мусіць будаваць сваю Беларусь, у якой няма перспектывы. Але гэта такая трагічная наша вот сторонка, тому што уладу реалізує чоловік, який так думає і не розуміє, що відбувається у світі. Найближчим часом ви побачите вільну Білорусь, як ви вважаєте? Я вірю в це. Чоловік, який побачив кінець Совєтського Союзу, у что никто не верил, ни один демократ не верил, он просто обвалился. Ни один коммунист не вышел с плакатиком, что «хочу КПСС». Ну, не было ж там эти 20 с чем-то миллионов коммунистов. Просто все вот зашло, и КДБ, зашло и войско. И будет так и тут. Я думаю, что триггером, конечно, может послужить перемога украинцев над нацистской Россией. А мы разом с украинцами, вот дякуючи так само вашей гэтай вот праграме, я лічу, што это вельмі класна, што украінцы і беларусы могуць супольна дыскутаваць над сваёй будучыняй. І дзякую вам за гэта. Дякую вам за зустріч. Дякую.